Чым Лукашенко парадаваў сваю нявестку і калі, на яго думку, у Беларусь прыйдзе вайна? За што паказальна судзяць чыноўнікаў і чым адметны новы прызначэнец у сілавым блоку? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко узнагародзіў Лукашэнку і адмовіўся ад беларускай мовы. Учора ўвечары прайшло ўручэнне прэміі за духоўнае адраджэнне. Адметнасць цырымоніі заўсёды была ў тым, што гэта рэдкі выпадак, калі Лукашенко выступае па-беларуску. Няхай і часткова, некалькі хвілін з агульнай прамовы, няхай па паперцы, але ўсё ж па-беларуску. Гэтаксама было і ў мінулым годзе, і раней. І вось у 24-м Лукашенко ўпершыню цалкам адмовіўся ад беларускай мовы. Выкарыстаў толькі одно слово, причем, як принято у яго пропагандистов, у зняважливым контексте. Многие сегодня, особенно наши беглые, гвалтом кричат про занепад духовности и культуры. Никакого занепада не будет. Таксама проста на наступны дзень пасля суда над музыкамі гурта «Нискис» Лукашенко заявіў вось што. Никто никого душить за творчество не будет. Такого никогда не было в нашей новейшей истории и никогда не будет. Тут незразумела, каго ён падманвае, ці то сам сябе, ці то прысутных, бо ў Беларусі амаль штодня забараняюць няўгодныя ўладзе кнігі, музыку, фільмы, а іх стваральнікаў адпраўляюць за краты на гіганцкія тэрміны. Ну і загаварыў Лукашенко пра вайну. Праўда, не пра тую, у якой прымае саўдзел, а пра абстрактную. Па яго прадказаннях вайна можа прыйсці ў Беларусь у двух выпадках. Першы, калі будуць праблемы з эканомікай, а другі вось такі. Как я уже говорил, забудем дорогу храмам и памятникам той войны. Ждите войны. Што ж тычыцца прэмій, то пра асобы лаўрэатаў было вядома яшчэ раней. Сярод узнагароджаных былі добра знаёмыя і нам, і Лукашэнку твары. Напрыклад, нявестка Лукашэнкі Ганна Сялук атрымала ад свайго свёкра спецыяльную прэмію за ўклад у развіццё сучаснага музычнага мастацтва. Тут нагадаем, што Сялук на самай справе завуць Ганна Лукашенка, і яна жонка Дмітрыя Лукашэнкі, сярэдняга сына Аляксандра Лукашэнкі. Але быў і яшчэ адзін цікавы момант. Лукашэнку зусім мала паказвалі вялікім планам падчас яго выступу на ўручэнні прэмій. У асноўным камера ўвесь час паказвала твары прысутных у зале, але ў адным з эпізодаў старанна змантажаванай справаздачы у кадр ізноў трапіла, як у Лукашэнкі трасецца галава. Трэмар нікуды не падзеўся і ў чарговы раз нагадвае, што як бы Лукашенко не рабіў бадзёры выгляд, як бы яго не ратушавала прэс-служба, але ён імкліва і няўхільна старэе. А ў Брэскай вобласці новы начальнік следчага камітэта. Гэта Віктор Леган, 44-гадовы палкоўнік юстыцыі. Партал «Зеркало» разам з арганізацыяй былых сілавікоў «Белпол» расказвае некаторыя падрабязнасці пра гэтага начальніка. Леган нарадзіўся і вырас у Гродні. Там жа і працаваў спачатку ў міліцыі, а пасля перайшоў у следчы камітэт. Прычым знаёмыя характарызуюць яго адносна няблага, маўляў, нармальны чалавек, але ў 20-м годзе вырашыў памаўчаць, пачакаць і паглядзець, чым скончацца пратэсты. Чым яны скончыліся, мы ўсе ведаем, і Леган свой выбар зрабіў. Прычым ён не проста застаўся ў ведамстве, а яшчэ і браўся за, скажем так, ідэалагічна правільную працу. Прынамсі, у 21-м годзе Віктор Леган прымаў удзел у паказальным спектаклі уладаў і сілавікоў. Тады мігрантаў адпраўлялі на штурм беларуска-польскай мяжы. Польскія сілавікі разганялі натоўп вадамётамі і святлошумавымі гранатамі, а пасля беларуская генпракуратура паказальна заявіла, што завяла справу за прапаганду вайны у дачыненні да вышэйшых службовых асоб Польшчы і кіраваў следчымі дзеяннямі ў так званым расследаванні гэтай справы менавіта Леган. Пасля пра гэтую справу ўсе забыліся, а пра стараннага следчага не. І цяпер Легану аддзячылі вось такім павышэннем. Беларускіх журналістаў будзе рыхтаваць фанат Лукашэнкі родам з Расіі. На факультэце журналістыкі БДУ працягваюцца перастаноўкі, і цяпер там з'явіўся новы намеснік дэкана, які адказвае за выхаваўчую працу. Праўда, беларускага спецыяліста чамусьці не знайшлося, і на пасаду быў прызначаны нехта Олег Никифоров, родам з расійскага Пскова. Ён гісторык па адукацыі і чарнасоценец па поглядах. Никифоров публічна падтрымлівае вайну і выступае за аб'яднанне ўсіх
ўсіх славян у Вялікую Русь. Само сабою фанацее ён і ад Лукашэнкі. Нікіфараў асуджаў пратэсты 20-го года, а яшчэ да таго ухваляў стаўленне Лукашэнкі да каранавіруса і выступаў супраць антыкавідных абмежаванняў. Карацей, сапраўдны флэш-раяль, антываксер, пуцініст, лукашыст і расійскі імперац. Вось такі персанаж цяпер будзе займацца выхаваннем будучых беларускіх журналістаў. Паказальны суд адбыўся ў Добрушы. Там на лаве падсудных аказаліся чыноўнікі і кіраўнікі аграпрадпрыемстваў, некаторыя з якіх былі мясцовымі дэпутатамі. Агулам судзілі аж 9 чалавек. Іх вінавацілі ў перавышэнні паўнамоцтвах, крадзежах і прыпісках. У выніку ўсіх прызналі вінаватымі. Найбольшы тэрмін атрымаў былы намеснік старшыні райвыканкама Ігнаценка, якому прысудзілі 6 гадоў калоніі. Астатніх пашкадавалі, але не вельмі. Таксама пасадзілі, толькі далі меншы тэрмін. Актывістку і кіраўніцу арганізацыі «Наш дом» Вольгу Карач выганяюць з Літвы. Яшчэ ў жніўні мінулага года літоўскі дэпартамент міграцыі прыняў рашэнне не даваць Карач прытулак, бо на думку дэпартамента дзяржаўнай бяспекі яна мела сувязі з расійскай разведкай. Карач спрабавала абскардзіць гэтае рашэнне, і сёння галоўны адміністрацыйны суд Літвы пастанавіў, што прытулак Вольга не атрымае. Гэта ўжо канчатковае рашэнне, якое абскарджанню не падлягае. Праўда, што будзе далей, пакуль да канца незразумела. Карач мае дазвол на жыхарства, які скончыцца ўлетку. Пасля па правілах яе мусяць дэпартаваць з Літвы, але ж у Беларусь яе адправіць нельга, бо там Вользе пагражае турма. Таму падобна, хоць рашэнне суда і канчатковае, але гэта яшчэ не канец гісторыі. Праз паўгады ў сумнавядомым мінскім Сізана Валадарскага не застанецца ніводнага вязня. Гучыць як добрая навіна, але, на жаль, усё не так. Справа ў тым, што Пішчалаўскі замак, дзе знаходзіцца Сіза, даўно ўжо знаходзіцца ў жудасным стане і патрабуе рэканструкцыі. Новы будынак Сіза і турэмнай бальніцы будавалі яшчэ з 10-го года ў Калядзічах пад Мінскам. Цяпер ён нарэшце скончаны і вязняў перавядуць туды. Праўда, гэта стварае пэўныя нязручнасці для іх сваякоў. Усё ж весці перадачы на Валадарку ў цэнтры Мінска зручней, чым ехаць у Калядзічы. Дзёрзкае і дзіўнае рабаўніцтва адбылося ў Баранавічах. Нядаўна ўвечары ў мясцовую краму заляцеў пажылы мужчына са стрэльбай. Ён папярэдзіў усіх, хто знаходзіўся ў памяшканні, што гэта рабаванне, пасля чаго стаў біць вітрыны са спіртным. Адзін з наведвальнікаў стаў угаворваць незнаёмца аддаць зброю, але дарма. Нападнік дастаў нож і паласнуў ім пакупніка. Праўда, пацярпелы ўсё ж здолеў падставіць падножку злаўмысніку. Той упаў і выпусціў з рук стрэльбу, а пасля проста ўцёк. У выніку агрэсіўнага рабаўніка знайшлі і затрымалі вельмі хутка, на працягу 30 хвілін. Ім аказаўся 61гадовы жыхар Баранавіцкага раёна. Пры ім выяўленыя патроны і нож. Цяпер мужчыну чакае крымінальная справа і суд. Таксама стала вядома, як жлобінскі чыноўнік трапіў за краты і застаўся без працы. Нядаўна з'явілася інфармацыя, што начальніка аддзела спорту і турызму жлобінскага райвыканкама Яўгена Ахрэменку асудзілі на 15 сутак. Аказалася, што чыноўнік паставіў лайк пад публікацыяй рэсурса, які ўлады лічаць экстрэміскім. Далей усё было па стандартнай схеме. Ахрэменку затрымалі, судзілі і далі яму 15 сутак арышту, а таксама канфіскавалі тэлефон, з якога чыноўнік паставіў той самы лайк. Таксама вядома, што Ахрэменку ўжо звольнілі з пасады. Усе яго ўзнагароды, граматы і ідэалагічна правільныя допісы ў соцсетках ніяк не выратавалі. Не спыняецца жудасны канвеер рэпрэсій. У Гродні затрымалі мужчыну, які працаваў у сферы адукацыі. Цяпер сілавікі хваляцца гэтым з такой фармулёўкай, маўляў, гродзенец ішоў на павышэнне. Яго праверылі і знайшлі нешта не тое. Цяпер мужчыну прымусілі зняцца ў відэа і сказаць, што ён прымаў удзел у мітынгах і нібыта адпраўляў інфармацыю пра супрацоўніка міліцыі ў чорную кнігу Беларусі. Падобна, што далей будзе крымінальная справа, але які артыкул ставяць затрыманаму ў віну, пакуль невядома. У тым жа Гродні асудзілі праграміста. Мужчыну абвінавацілі ў паклёпе і абразах Лукашэнкі, закліках да захопу ўлады і данатах у падтрымку затрыманых. Агулам аж 5 артыкулаў крымінальнага кодекса. І вырак жорсткі – 4 гады калоніі. А ў Брэсце скапілі мясцовага жыхара яшчэ за пратэсты 20-го года. Яго прымусілі прызнацца, што ён быў на мітынгах і выходзіў на праезжую частку. Цяпер мужчыну пагражае да 3 гадоў калоніі.
Ну і каб зусім не засумаваць, паслухайце легендарнага Маляваныча і памятайце, што ўсё будзе добра. 100 разоў шукай другой красы, а тым больш, што свет даўно не вузкі. Ды калі ты не бязродны сын, гавары са мной па-беларуску. Час вар'ят, шалёнае таксі, толькі ўсё ж не думаю аб спуску. Кажаш, што магілы зараслі? Памаўчы са мной па-беларуску. Гэты верш Евгений Янішчыц хіба адзін з самых моцных. Чалавек можа стаць сапраўдным беларусам толькі праз родную мову, бо ў ёй аснова і цэмент таго, што мы называем народам, нацыяй. І памятайма, ўсё толькі пачынаецца. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.